Новации законодаўства по гандлю ў вёсцы пракаментавалі ў Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко 20 жніўня падпісаў указ нумар 277 аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання на тэрыторыі сельскай мясцовасці і малых гарадскіх паселішчаў. Дакумент замацоўвае персанальную адказнасць мясцовых органаў улады і гандлёвых арганізацый за якасць абслугоўвання ў вёсцы. Для стымулявання бізнесу прадугледжаны істотныя падатковыя прэферэнцыі, уключаючы льготы па падатку на прыбытак, зямельнаму падатку і падатку на капітальную пабудову. Суб'ектам гандлю і індывідуальным прадпрымальнікам дадзена права атрымліваць ліцэнзіі на рэалізацыю алкагольнай і тытунёвай прадукцыі незалежна ад наяўнасці стацыянарнага гандлёвага аб'екта і яго плошчы. Буйным сеткавым кампаніям, чыя доля ў рознічным тавараабароце харчовых тавараў на пэўнай тэрыторыі превышае 15%, дадзены дадатковыя магчымасці для развіцця сваёй гандлёвай інфраструктуры ў гэтых раёнах, што здымае ранейшае абмежаванне. Асаблівая ўвага ва ўказе ўдзелена мабільнаму гандлю. Суб'екты абавязаны узгадняць з жыхарамі маршруты, графікі і час прыпынкаў аўтакрам, а таксама своечасова інфармаваць насельніцтва аб рэжыме іх работы.